Крыкам крычыць Александр Лукашенко, што краіны не аддасць, і сілавікі хіба яго ўжо пачулі. Затрыманыя напярэдадні журналісты Белсату, забраныя відэакамера і тэлефоны, таксама знік мадэратар краіны для жыцця. Сёння Уладзімір Непомняшчых, патэнцыйны гомельскі кандыдат у прэзідэнты, таксама затрыманы, а Александр Лукашенко, як казаў напярэдадні, можа паказаць, як гэта страляць у мірных дэманстрантаў. Усё гэта абмяркоўваецца ў медыяполі, і ўсё гэта сёння ў нашай праграме. Вітаю, гэта Белсатзум, з вами Сергей Подсосонный, пачынаем. Мы эту страну никому не отдадим, чтобы над ней издевались, чтобы ее дестабилизировали каждый день, порвали на куски и кому-то отдали. Я хочу, чтобы это все услышали. И чтобы вы, те, кто еще там как-то шевелится, шатается и не понимаете, запомнили это. Они хотят перевернуть страну, дестабилизировать обстановку. Так вот, не буду долго на этот счет говорить. Запомните вы и все, кто меня услышит. Страну они не получат. Поменьше вы смотрите в инстаграмах или в 100-граммах или в каких-то там еще телеграм-каналах на эти длинные якобы очереди. Надо, Валерий Павлович, им дать фотографии, сделанные с этих, как квадрокоптеры называются. Надо им эти фотографии дать, и вы тогда увидите другую картинку. Это все те же люди, и количество их тоже, что и было. Наши журналисты працуюць у самых розных месцах, праводзяць стрымы, паказваюць, што адбываецца на вуліцах. Алена Дубовик з намі на сувязі. Алена і наш аператар Александр Баразенко былі затрыманыя на выездзе з Бабруйска пасля таго, як правялі стрым. Алена, што стала падставаю гэтага затрымання, што казалі праваахоўнікі і як развіваліся падзеі ўжо у аддзеле міліцыі, я так разумею? Так, вітаю. На выездзе з Бабруйску нас чакала машына ГАІ і машына з двумя амонаўцамі. Амонаўцы забралі мяне асабіста, хаця я казала, што я вось з гэтым чалавекам, з Баразенкай. Яны сказалі, не, вы едзеце з намі асабіста, і мяне забралі. У машыне яны сказалі, што мы едзем у УВД для вядзення адміністрацыйнага працэсу. Все, мяне прывезлі, завялі праз нейкія чорныя калідоры, увогуле не праз цэнтральны ўваход, некуды вадзілі, застаўлялі чакаць, стаяць каля сценкі. Ну, карацей, я гэта ўспрымаю як нейкі ціск на сябе. Са мной заўсёды побач быў адзін амонавец, іншы некуды бегаў, я была вымушана чакаць яго. У выніку гэта ўсё скончылася тым, што мяне прывялі туды, дзе быў Саша. Што гэта было і навошта гэта было, ну, не вельмі зразумела. Вось. Потым пачалі састаўляць пратакол, сказалі, што 22.9 гэта наша знакамітая, у чым нас заўжды абвінавачваюць. Саставілі пратакол, я адмовілася даваць нейкія каментары. Гэты чалавек некуды збегаў, потым яму нехта патэлефанаваў, я чула гэтую гаворку і бачыла, як падпісаны той, хто патэлефанаваў, і сказаў трымаць гэтых журналістаў да апошняга не менш за 3 гадзіны і правесці дагляд. Пасля гэтага была выстаўлена камера, і чалавек, які мяне дапытваў, сказаў, я вырашыў весці з вами размаўляць пры відэасувязі, і пачаў задаваць мне тыя ж пытанні зноў. Потым, калі пратакол быў састаўлены, ён зразумеў, што я ўсё роўна не буду даваць ніякіх каментароў, мяне павялі на дагляд, там вытраслі сумку, вытраслі ўсе кішэні. Дзякуй Богу, што толькі не чапалі мяне асабіста. І забралі тэлефон. Хаця дзяўчыны, якія гэта праводзілі, сказалі, што тэлефон вам вернуць сёння, але, ну, сказалі потым ужо, што не, ніхто вам сёння не верне. Таксама канфіскавалі відэакамеру вось у гэтай справе, і таксама неясна да канца, на якой падставе робіцца проста перашкода выконвання нашых журналісцкіх абавязкаў, якія мы павінны выконваць у той сітуацыі, якая ёсць, ну, але, відавочна, ёсць таксама і іншы загад зверху. Алена Дубовик, дзякую, Алена, і дзякую за працу, безумоўна. З
нами на відеосувязі Мячеслав Іванович Гриб, генерал-лейтенант міліції, заслужений юрист, а так само другі старшиня Верховного Совета. Добрий день. Добрый день. Мячеслав Іванович, тое, што абяцае нагадаць Александр Лукашенко, як Карымаў у Андзенежане расстрэльваў людзей. Як вы рэагуеце на такія словы, калі іх чуеце? Ну, я сёння ў інтэрнэце убачыў гэтыя выказванні. Яны мяне вельмі здзівілі, таму што я іх адношу цалкам да таго, што гэта ідзе запалохванне людзей, запалохванне выбаршчыкаў, запалохванне удзельнікаў, так сказаць, гэтых выбараў. Гэта адназначна, гэта і непрыкрытае. Ад чаго гэта робіцца? Я мяркую, што ўсё это робіцца ад страха самого таго, хто гэта робіць. Але страх страхам, заявы вельмі сур'ёзныя. Калі Александр Лукашенко аддасць сапраўды загад страляць у мірных дэманстрантаў, сілавікі будуць страляць? Ну, сілавікі, на мой погляд, таксама людзі розныя. Есть тыя, хто падтрымліваюць яго сёння, і есть тыя, хто сумняваецца ў гэтай падтрымцы. І есть тыя, якія не падтрымліваюць у асабістых размовах, там, на кухні і так далей. Ну, але ж у сілавікоў у гэтым натоўпе, які, магчыма, можа быць, будуць свае блізкія людзі, будуць бацькі, будуць браты, будуць сёстры, будуць суседзі. І гэта не такая ж вельмі простая справа, што выканаць загад і страляць у сваіх жывых людзей. Тым больш ні за што, ні пра што. Вы таксама працавалі ўнутры сілавых структураў. Як гэта выглядае? Калі у Беларусі, у мірнай Беларусі могуць быць аддадзеныя такія загады страляць у дэманстрантаў? Якая павінна быць сітуацыя для гэтага? Ці можа быць такая сітуацыя ўвогуле? Сітуацыя такая, ну, дзякуй Богу, што да сённяшняга дня такой сітуацыі у Беларусі не было. Ну, розныя былі падзеі, і шмат людзей выходзіла і на плошчы, і з патрабаваннямі, і незадаволеных. Але неяк усё гэта абыходзілася, і людзі разыходзіліся, потым нейкае паразуменне знаходзілі між уладамі і людзьмі поўнасцю ці часткова, але да такіх падзей справа не даходзіла. І што для трэба зрабіць, цяжка сказаць. Это можа шмат, што трэба зрабіць, а можа і не шмат, таму што, на мой погляд, вельмі многа будзе залежаць ад таго, хто будзе камандаваць гэтым усім парадам. Я маю на ўвазе з боку уладаў. Хто будзе камандаваць? Калі будзе нервовы, неўстрыманы чалавек, то яму можа здасца нават тое, чаго на самай справе няма, ён можа даць каманду, і ўсё можа пачацца. А ў гэтай справе галоўнае нешта пачаць, а потым спыніць яго ў гэтым натоўпе. Гэта ўжо немагчыма. Вы ж знаеце гісторыю натоўпа, это складаная гісторыя. Нават той чалавек, які прыйшоў і аказаўся ў натоўпе, якога не было ніякіх злых намеренняў там прымаць, некага біць, крушыць і так далей. Але калі ён апынецца ў натоўпе, ён будзе рабіць тое, што будзе рабіць увесь натоўп. Ён ужо не волен распаражацца сам сабой і сваімі дзеяннямі. Гэта вельмі небяспечна, вельмі небяспечна. Ці ўсю гэтую небяспеку не стварае сам Александр Лукашенко? Бо ніхто з прэтэндэнтаў у кандыдаты не гаворыць ні пра майданы, не гаворыць пра нейкія пратэсты узброеныя, пра небяспеку і гэтак далей. Усе гавораць пра мірныя перамены, пра майдан, пра кроў, пра стрэлы. Гаворыць толькі кіраўнік. Так, усю гэту сітуацыю узначальвае і возглаўляе непасрэдна ён сам. Ну, па-першае, яго канкуренты, я да іх усіх станоўча стаўлюся, яны вельмі станоўчыя людзі. Хачу адзначыць, яны не могуць нічога сказаць, нават сотай часткі таго, што ён дазваляе сабе сказаць.
Таму што калі яны гэта толькі зробяць, заўтра ім адмовяць, вынесуць папярэджанне Цэнтральная выбарчая камісія і выключыць іх з выбараў. Іх проста не зарэгіструюць. Яму можна ўсё, як бачыце, і казаць, і што хочаш, а ім гэта нельга. Яны гэта цудоўна разумеюць. Але я мяркую, іх і ў думках гэтага няма. Яны адмаўляюць, як ім невядома сёння, што они арганізоўваюць нейкія там масавыя паходжанні, масавыя там беспарадкі. Я аб гэтым нідзе ні ад кога не чуў. Напрыканцы нашай размовы тут і цяпер, што б вы сказалі беларускім сілавікам, якім ужо праз некалькі месяцаў Лукашенко можа аддаць загад страляць у беларусаў? Я хацеў бы сказаць сілавікам і звярнуцца да іх, каб яны вельмі сур'ёзна і адказна ставіліся да выканання беларускага заканадаўства. І каб яны не загады, якія супярэчаць беларускаму заканадаўству, яны не падлягаюць выкананню. І ніхто нікога не можа прымусіць выконваць незаконны загад. Таму што потым прыйдзецца адказваць як таму, хто гэты незаконны загад аддаў, так і таму, хто гэты незаконны загад выконваў. Дзякую вам за гэтую размову. Мечыслаў Грыб быў нашым госцем, а ўжо цяпер жыхары Віцебска адказваюць на пагрозы Лукашэнкі. Чушь какая-то. Я не верю в такое, что он мог сказать. Мы за президента. Он все правильно говорит. Наша политика – это очень правильная политика. Все. Ну, может быть, вы не так поняли. Я, конечно, не приветствую такие меры. Это понятно, но, может быть, что-то не так понято было. У нас как бы диктатура вообще-то. А вы не знали об этом? Ну, я думаю, что может. Бросьте вы, никто не будет стрелять ни у кого. Живите вы спокойно. Выберут. Вы знаете, как выбирают? Может быть, и не будут разгонять. Это же не Америка у нас. Я думаю, что если люди выступят за свои права, просто будут говорить, не кричать, там, вот, не ругаться с этими милиционерами, может что-то и решится. Мы все умные люди, понимаем, что не он хозяин страны, а люди. И свой выбор люди сделают. Вот и все. А говорить можно и пугать людей всем, чем хочешь. И угрожать и Туркменистаном, и Казахстаном. Но мы же люди и народ. А не как он там сказал. На відеосувязі Анатоль Лебедька, директор Центра «Європейський діалог», юрист по адукації. Добрий день. Добрый. Спадар Анатоль, вы таксама ў 94-м годзе былі ў камандзе Александра Лукашэнкі, але зайшлі з яе. Александр Лукашенко тады і цяпер, калі вы назіраеце за сёлетняй выбарчай кампаніяй, гэта розныя асобы ці гэта тое ж самае? Калі ўжо недзе праз паўгады былі заўважаны першыя сімптомы яго хваробы на ўладу, то сёння гэта ўжо просто такі дыягназ. Мы бачым, што Александр Лукашенко публічна заяўляе, што ён гэтую ўладу, гаворачы пра краіну, нікому не аддасць. І робіць гэта падчас выбарчай кампаніі. Гэта азначае, што ён проста перакрэслівае волю народа і яго права выбіраць сабе прэзідэнта. Лукашенко 94-го года таксама не казаў, што будзе страляць у беларусаў. Сёння ён пра гэта кажа. Ёсць істотная розніца 94 і сёння, таму што тады Александр Лукашенко выйграў сумленна выбары. За яго прагаласавалі рэальна мільёны людзей. За ім была велічэзная падтрымка. І натуральна, што калі цябе абіраюць канстытуцыйнай большасцю, калі за табой столькі людзей, то у цябе іншая рыторыка. Ты гаворыш словы падзякі. А калі ўсё сышлося да таго, што ты зараз у уяўленні большасці людзей Саша 3%, так, то гэта іншая якасць сітуацыі. І Лукашенко, які за гэты час прыхватызаваў, недзе можна сказаць і краіну, але ўсе інстытуты ўлады, бюджэт – это прыхватызацыя. І ён не хоча вынікамі гэтай прыхватызацыі не дзяліцца ні з народам, ні з грамадзянамі,
абсолютно ни с кем там. У гэтай, як вы кажаце, прыхватызацыі задзейнічаны яшчэ і закладнікі. Закладнікамі становяцца ўсе тыя, хто выступае супраць. 238 людзей, якія прайшлі праз рэпрэсіі, гэта, канешне, з аднаго боку трэба аддаць належнае гэтым людзям за мужнасць, за смеласць, а з другога трэба шчыра сказаць, што гэта не апошнія людзі, якія і не першыя, дарэчы, не першыя, ўжо тысячы і тысячы за гэтыя 26 гадоў людзей прашлі праз краты, праз турмы, але на сённяшні дзень мы перажываем унікальную сітуацыю. Вось такі ўздым цікавасці да палітыкі я наглядаў толькі ў пачатку 90-х, калі рушыўся Савецкі Саюз, і людзі атрымалі права проста гаварыць публічна тое, што яны лічаць неабходным і патрэбным. Таму унікальнасць вось этой сітуацыі, яна дае надзею. І я хачу звярнуцца да людзей, што мы не мусім останавливаться. Мы не нейкія там майданутыя, кажа Лукашенко. Мы грамадзяне гэтай краіны. І мы ведаем, як зрабіць іншай Беларусь. Вы, як ніхто іншы, ведаеце, што той, хто супраць, можа быць пакараны, бо пасля таго, як адышлі з каманды Лукашэнкі, прайшлі і сотні арыштаў, таксама і засценкі КДБ, і былі вязнем палітычным, вязнем сумлення. Не самая лепшая перспектыва. Сёння пагрозы там Майдана ці нейкай крыві, яны гучаць з вуснаў толькі аднаго чалавека. Гэта Александр Лукашенко. Ни один удельник президентской кампании, ни один лидер политичной оппозиционной партии про это не кажа. И мы говорим, наоборот, треба изменить ситуацию. Потому что я думаю, что на сегодняшний день треба заставаться людьми и в первую чергу имкнуться до переменов, не чакаючи, что это мусить сделать за тебя твой сусед. Такого не бывает. Нема тут Деда Мороза. И я за то, как сегодня люди становились просто лидерами. І калі кагосьці няма, кагосьці забрала там міліцыя, хтосьці сядзіць за кратамі, на яго месцы, калі будзе з'яўляцца 1000 там новых людзей, гэта азначае, што мы абавязкова пераможам. У свой час Жадобін, тагачасны кіраўнік КДБ, назваў лічбу, здаецца, мы іх ведаем усіх пайменна, 1368 ці колькі чалавек. Так. Вось гэта ўсё працуе, сістэма Лукашенко, калі ёсць 1368. На іх хопіць міліцыянтаў, КДБшнікаў і гэтак далей, гэтак далей. Але гэты канвеер астанаўліваецца, яго магутнасці пропуска спыняюцца, калі ідзе ўжо размова не пра сотні і тысячы, а дзесяткі сотні тысячаў. Тады ўсё, гэтая сістэма не працуе. Нам трэба зараз добіцца тое, каб на мірны пратэст выходзілі дзесяткі, але сотні тысяч людзей. Гэта гарантаваная бяспека для ўсіх. Гэта гаворыць пра тое, што толькі нехта абсалютна з'ехаўшы з даху будзе там страляць і выкарыстоўваць зброю і ўсё астатняе. Наша бяспека ў нашай колькасці, у дэманстрацыі таго, што нас многа і што мы хочам мірных пераменаў. Мы не патрабуем нічога незразумелага. Усё лагічна, усё паслядоўна. Тое, што маюць многія людзі ў еўрапейскіх краінах, якім мы пакуль што толькі зайздросцім, а я хацеў бы, каб яны зайздросцілі, як жывуць беларусы. І галоўнае, што будзем падкрэсліваць, гэта мірныя перамены, якія павінны быць. І хай Александр Лукашенко не кажа пра Майдан, сілавікоў, страляніну, бо ўсё гэта беларусам не патрэбнае. А таксама няхай спыніць пераслед актыўных грамадзянаў. Напрыклад, сёння стала вядома, што знік мадэратар сацыяльных сетак краіны для жыцця Дмітрый Попов, што, праўда, пакінуў відэазварот, і ён ужо цяпер. Всем привет, меня зовут Дмитрий Попов, я гражданин России, нахожусь сейчас в Беларуси, и белорусские менты пытаются повесить на меня уголовное дело по факту то ли убийства, то ли ношения оружия. Сегодня ночью я находился в городе Мозыря, в пригороде города Мозыря, и в 2 часа ночи вломились менты ни с того ни с сего, без каких-либо объяснений, без каких-либо рапортов и вообще, в принципе, полномочий на то, чтобы ночью врываться
без бумаг, без документов, без предъявления документов, вообще без всего. Вот. Там находилась пожилая женщина. Они ее избили. Они оторвали ей практически там с мясом ноготь. Я думаю, ну, она сделала фотографии. Но я думаю, что она еще сделает, потому что все, что она успела нафоткать до этого, в течение 3 часов, пока, собственно, я в этой квартире прятался за шкафом. И менты пытались судорожно меня найти, но, к счастью, так получилось. Чудом вообще, я не знаю, как так получилось, что меня не нашли. Я сумел спустя 3 часа, когда они ушли на обыск в другую квартиру, где у меня находилась техника, то есть компьютер, да, и все комплектующие, собственно, к компьютеру. Они, собственно, украли все, что у меня было, украли все мои вещи, украли паспорт. Ну, вообще, в принципе, да, все, в чем я сейчас одет, что у меня с собой есть, собственно, то я и спас. Больше ничего у меня, в принципе, и не осталось. Ни денег, ни какой-то техники, ни документов, вообще ничего. Все украли. Вот. Что еще рассказать? Собственно, сейчас я нахожусь в лесу, можно сказать, и пытаюсь спастись. Я очень надеюсь, что у меня это удастся, и как минимум я останусь жив. Стоп, таракан. Зміцер Дашкевич з намі на відэасувязі. Добры дзень. Добры. Спадару Зміцер, калі глядзіце за тым, што адбываецца вакол фігуры Ціханоўскага і ягонай жонкі, таксама ягонага штабу, знікае мадэратар соцсетак «Краіны для жыцця», які пакінуў відэазапіс і кажа пра прычыны, таксама штрафы, затрыманні, вобшукі. Гэта ўсё нагадвае некаторым справу Белага легіёна ў 2017 годзе, калі былі пратэсты, то адразу з'явіліся пагрозы ад уладаў пра масавыя беспарадкі, і вы таксама праходзілі па гэтай справе. Ці улады рыхтуюць Белы легіён 2? Сябры, рэжым 26 гадоў уже нешта рыхтуе. І гэтых легіёнаў жалезам па шву і ўсяго астатняга мы наглядзеліся за 26 гадоў дзесяткамі. Таму тут можна параўноўваць з любым годам, з любымі жывымі кампаніямі, прапагандысцкімі фільмамі. Схема адна – запужаць, навесіць нейкае таўро, нейкіх там нацыстаў, калабарантаў, што там Лукашенко распавядае. Для мяне відавочна, што Ціханоўскі – гэта той чалавек, які не захацеў, не згадзіўся ад пачатку гуляць па правілах Лукашенка. І кінуў вельмі такі выразны выклік, які знайшоў адбітак у душах, сэрцах многіх і многіх беларусаў. Той, хто не хоча іграць па ягоных правілах гэтай выбарчай кампаніі, сутыкнуў з такім пераследам, перш за ўсё. Правакацыя, якая здзейсненая супраць Ціханоўскага, хіба гэта яшчэ не фінал гэтай правакацыі, бо спачатку гэта дзіўныя рэчы, якія адбываліся ў горадні. Цяпер мы маем справу з тымі тысячамі, амаль мільёнам долараў, якія знайшлі пад канапай. Чаго можна яшчэ чакаць? Да чаго заўгодна можна чакаць. Думаю, хворая фантазія здольна на ўсё. Відавочна толькі тое, як на каленцы без ніякага роздуму кляпаюцца гэтыя правакацыі. І, ў прынцыпе, я назіраю за тым атачэннем, якое многія знаёмыя, сябры, не датычна нейкіх там палітычных, такіх грамадскіх ініцыятываў. Я тут на промзоне цяпер старацца даю каментар. Десяткі людзей, ніколі ніякіх арганізацыях не было, но вельмі вялікае абурэнне. І многія задаюць пытанні, людзі, якія раней пра гэта не размаўлялі, што адбываецца, як так можна, за што ён нас ввогуле ўсіх трымае. І таму гэтыя правакацыі, такія яны цяпер ладзяць, не факт, што дапамогуць ім. Прынамсі, вось гэты брутальны з выкарыстаннем прастытуткі захоп Ціханоўскага, ён паймеў для рэжыму адваротны эфект. Не здзіўлюся, калі вось гэтыя $900 000 знойдзеныя праз суткі 3-й брыгадай следчых,
дадуць таксама адваротны вынік. Таксама гэта ўсё выглядае як аднымі ніткамі шытыя справы, якія паўтараюцца рэгулярна, калі ўзнікаюць нейкія пратэстныя настроі ў грамадстве, але ёсць нешта, што адрознівае вось гэтую цяперашнюю справу. Адрознівае 3%. Стан грамадскі, які цяпер ёсць, вельмі выразна адрознівае. Калі раней нейкі грамадскі пратэст пасіянараў, якія выходзілі, а мы ведаем все ж такі, в 6-м годзе былі вялікія запалохванні, пацукі ў вядры плавалі, да? Мы тут дзівімся вот зараз прастытуткам 900 000. А все забылі, які быў тэрарыстычны акт вялікі перахоплены КДБ, РБ. Пацук у вядры плаваў, разумееце? І нам пагражалі ў 2006 годзе крымінальным артыкулам за тэрарызм, я памятаю, выступалі все гэтыя вакульчыкі, тым не менш десяткі тысяч людзей выйшлі. І выйшлі десяткі тысячаў людзей ў 2010 годзе. Але гэта выходзілі пасіянары і героі, якія, напэўна, у многіх аспектах плылі супраць плыні. Плынь рэжыму з кожным годам мілее. Цяпер мы назіраем проста дзіка нізкі рэйтынг гэтага рэжыму. І вось ён, гэты фон 3% абумоўлівае тыя ці іншыя дзеянні ўлады. Дзякую вам за гэтую размову. Зміцер Дашкевіч быў маім гаспадарствам госцем. Дзякую, спадарства, што застаецеся з намі. Калі ласка, пакідайце каментары і пішыце на наш контакт. Мы заўсёды выслухаем і заўсёды адрэагуем. Для вас працаваў Сергей Падсасонны. Гэта быў Белсат Зум. Беражыце сябе і сваіх блізкіх. Да сустрэчы.